Сёння на канале «Беларусь-1» у 20:45 можна будзе ўбачыць першы прамы эфір праекта «Фактор Бай». Барацьбу на сцэне працягнуць 12 фіналістаў, якія прайшлі сур'ёзны адбор. Сярод іх і прадстаўнік Гродзеншчыны лічанін Аляксандр Шымулевіч. Малады чалавек увайшоў у каманду Вольгі Бузавай і вельмі разлічвае на падтрымку тэлегледачоў, асабліва землякоў, таму што толькі яны могуць паўплываць на далейшы лёс рабят у праекце. Па ўмовах прамы эфіра ўсяго такіх 8 будзе завяршацца галасаваннем тэлеаўдыторыі. У падтрымку удзельнікаў можна зрабіць 5 званкоў па нумары 8 810 101 06 і апошняя лічба ў ім парадкавы нумар артыста, ці адправіць столькі ж смс на нумар 2885 з нумарам спевака. Лічанін Аляксандр Шымулевіч выступае пад лічбай 7. Друзья, всем привет! Меня зовут Александр Шумлевич, и я являюсь финалистом шоу «Фактор Бай». В эту пятницу уже стартует первый прямой эфир, по результатам которого кто-то покинет шоу. Это видео создано не для того, чтобы попросить какой-то поддержки и помощи, а для того, чтобы познакомиться и привлечь вас всех к экранам телевизоров на «Беларусь-1» в 20:45 уже в эту пятницу. Насладитесь этим феерическим выпуском, эфиром и найдите своего любимчика. И если для вас любимчиком станет номер 7, не пожалейте, отправьте смс-ку и позвоните по номеру телефона по скрипту. Мой номер 7. Колькі прамых эфіраў Аляксандр Шымулевіч будзе радаваць сваім чароўным голасам і незабыўнымі нумарамі, залежыць толькі ад нас, гледачоў. Падтрымаем земляка. Нагадаем імя пераможцы і адначасова ўладальніка галоўнага прыза, што гэта будзе пакуль трымаецца ў сакрэце, аб'явяць у прамым эфіры ў дзень фінальнага шоу праекта «Фактор Бай» 28 студзеня.